Ці падабаецца вам вось такі чэпчык, который у мяне зараз атрымаўся? Гэта звычайная хустка, але я зараз пакажу, як зрабіць з яе чэпчык. Такі спосаб зрабіць каптурык з хусткі я бачыла у рускіх блогераў і у украінскіх блогерак. І я думаю, што дзе-небудзь у Беларусі на якім-небудзь усходнім палесе таксама такія чэпчыкі рабілі. Але не ўпэўнена. Проста мне вельмі спадабалася, і я хачу падзяліцца гэтым спосабам з вамі. Нам спатрэбіцца тоненькая невялікая хустачка. Складваем яе трохкутнікам, а далей вось такім чынам да сярэдзінкі ражкі падкладаем. Вось так атрымалася. Потым прыкладна, як рабілі ў дзяцінстве самалёцік. Адзін куточак сюды да сярэдзіны, другі сюды да сярэдзіны. І скручваем кілбаскай вось гэты вялікі хвост. Кілбаску трэба скручваць шчыльненька, каб наш каптурык, чэпчык атрымаўся моцненькім. Вось так скручваем, вось прямо да гэтага куточка, а потым бяром і выварочваем гэтыя рагі. Гэтыя рагі, вось яны, бачыце, вось выварочваюцца такім чынам. І вось ён, каптурык. Вось яна такая шапачка атрымалася. Яе лёгка надзяваць на галаву. Вось, толькі засталося да люстэрачка пайсці і ўсё паправіць.